Адзіны дзень інфармавання прайшоў у калектывах прадпрыемстваў і арганізацыі Салігорскам. Гаварылі аб трендах і новых напрамках у развіцці турызму ў Беларусі. З калектывам Салігорскай калінкі ў рамках адзінага дня інфармавання сустрэўся міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю Рэспублікі Беларусь Артур Карповіч. Спікер падкрэсліў, што турызм у нашай краіне разглядаецца як стратэгічна важны сектар эканомікі. Прамы ўклад турызму ў ВУП краіны расце і сёння складае каля 2%. Задача на пяцігоддзе ў адпаведнасці з праграмай сацыяльна-эканамічнага развіцця павялічыць уклад турызму ў эканоміку мінімум у 2 разы да 4,5%, адзначыў Артур Карповіч. Для развіцця турызму Беларусь мае шматлікія рэсурсы. Гэта нацыянальныя паркі і запаведнікі Нарачанскі, Прыпяцкі, Браслаўскія азёры, больш за 320 помнікаў прыроды і каля 100 заказнікаў рэспубліканскага значэння, больш за 17 мільёнаў гектараў паляўнічых і рыбалоўных угоддзяў, звыш 10 тысяч азёр, больш за 5,5 тысяч аб'ектаў, якія маюць гістарычную, культурную ці архітэктурную каштоўнасць. Сёння расце экспарт турыстычных паслуг, азначаецца ўстойлівая цікавасць да экскурсійных тураў унутры краіны. Павялічваецца доля аграэкатурызму. Беларусь захоўвае імідж якаснай здраўніцы. Пры даступным узроўні цэн развівае медыцынскі турызм.